Прывітанне, паважанае спадарства. Сёння 7 красавіка 2026 года. На гадзінніку 20 гадзін 5 хвілін па мінскім часе, па сет 19:05, і вы назіраеце за чарговым пасяджэннем выбарчай камісіі па выбарах у каардынацыйную раду 4-га склікання. І пачну я з таго, што прадстаўлю сябраў камісіі, якія прысутнічаюць на сённяшнім пасяджэнні. Гэта Яраслаў Бекіш, Зміцер Фурманаў, Алена Жываглота і Алена Прыходзька. Старшыня камісіі і старшыня гэтага пасяджэння. Нагадаю, што Пётр далучыўся? Грукаецца сюды. Окей. Бачыце хост, то запусціце. Давайте тады пачакаем, калі ён да нас прыяднаецца, і ўжо працягнем у поўным складзе. Калі ласка, запусціце Петра. Пётр, прывітанне. Вітаю, всіх вітаю, вибачаюся за спазнення, трошку час переблитав, часові пояси. І да нас прыяднаўся Пётр Маркелу. Такім чынам, зараз выбарчая камісія знаходзіцца ў поўным складзе, і мы пачынаем гэтае пасяджэнне. Нагадаю, што пасяджэнне адбываецца зараз у прамым эфіры. Запіс яго застанецца на YouTube платформе каардынацыйнай рады. Пратакол пасяджэння ў друкаваным выглядзе будзе апублікаваны на сайце КР і на платформе «Тры сланы». Все асноўнае сказала. Тады пераходзім да абвесткі сённяшняй павесткі пасяджэння. Першае пытанне – гэта зацвярджэнне канчатковае рашэнне па рэгістрацыі выбарчых суб'ектаў. Другое – лёсаванне, вызначэнне нумароў спісаў кандыдатаў выбарчых суб'ектаў. Трэцяе – гэта агульны стан з назіраннем, з назіральнікамі за выбарамі. Мы дадзім апдейты на бягучы момант. Чацвёртае пытанне – стан гатоўнасці лічбавай платформы для галасавання. І пятае пытанне – гэта платформа «Тры сланы», рэпрэзентаванасць выбарчых суб'ектаў і перыяд агітацыі таксама у гэтым пытанні. Скажыце, калі ласка, калегі, ці ёсць у вас заўвагі, пытанні, удакладненні адносна павесткі, якую я толькі што абвесціла? Няма. Дзякуй. Тады рухаемся і пачынаем з першага пытання. Гэта рашэнне па рэгістрацыі выбарчых суб'ектаў. Нагадаю, што 31 сакавіка выбарчая камісія скончыла прыём ад дакументаў ад выбарчых суб'ектаў. Затым адбывалася праверка гэтых дакументаў і выбарчная праверка кожнага спіса. Гэта значыць, што сябры камісіі выбарчна абіралі 5 чалавек з кожнага спіса і звязваліся з імі асабіста, каб удасканаліць, што гэтыя людзі насамрэч існуюць і яны свядома прымаюць удзел у выбарах. Вось усе праверкі скончыліся, усе спісы былі зарэгістраваныя. Рашэнні аб рэгістрацыі былі апублікаваны на сайце КР і таксама былі дасланы ўсім выбарчым суб'ектам. Але падчас за гэты перыяд, за гэты тыдзень былі небольшие удакладненні. Хтосьці там, прынамсі, са спіса «Ваш голас» выбыў адзін сябра, і зараз спіс ужо на аднаго чалавека менш. Ну, то бок, вось такія удакладняючыя тэхнічныя моманты адбываліся, і сёння мы ўжо можам зацвердзіць канчатковыя рашэнні па рэгістрацыі выбарчых суб'ектаў у тым выглядзе, у якім яны ёсць на бягучы момант. Гэта спіс «Еўрапейскі выбар». Я буду абвяшчаць спісы ў тым парадку, у якім яны падавалі дакументы, як яны да нас паступалі. Спіс «Еўрапейскі выбар». На дадзены момант спіс зацверджаны ў складзе 17 чалавек. Лідар спіса Валер Мацкевіч, прадстаўніца, кіраўніца штаба спіса Аліса Рыжыченка. Спіс «Закон і правапарадак» зацверджаны ў складзе 12 чалавек. Лідар спіса Сергей Макар. Спіс коаліцыі «Латушка» і «Рух за свабоду» 38 чалавек, лідары Павел Латушка і Юрый Губарэвіч.
Рух «Воля» 28 чалавек, лідар Мікіта Забуга. Аб'яднаная грамадзянская платформа у спісе 22 чалавекі, лідар Мікалай Казлоў. Выбарчы суб'ект «Ваш голас» 19 чалавек, лідар Андрэй Колас. Выбарчы суб'ект «Хватит бояться» 13 чалавек, лідарка Тацяна Мартынова. І апошні спіс гэта выбарчы суб'ект «Наступ» 13 чалавек, лідарка Елізавета Пракопчык. Такім чынам агулам выбачаюсь, блок палітычных зняволеных беларусы дзеяння 12 чалавек, Юрай Зінковіч. Чамусьці ён у мяне апошні ў спісе, яны падаваліся раней. Вось. 12 чалавек зацверджана. Такім чынам 9 спісаў, агулам 174 чалавекі на бягучы момант бяруць удзел у складзе спісаў у выбарах, прэтэндуюць на месцы ў каардынацыйнай радзе. Усе спісы паімённа апублікаваны на сайце каардынацыйнай рады. Канешне, мы перадбачаем, што могуць быць нейкія змены, якога кшталту могуць выбываць людзі са спісаў па розных аб'ектыўных прычынах. І у такім выпадку пункт 7 палажэння аб выбарах прадугледжвае, што лідары спісаў могуць дадаваць новых сябраў, але акцэнтую увагу толькі ў выпадку, калі чалавек выбывае са спіса. На яго месца можа прыйсці іншы чалавек. Таксама можа ўзнікнуць невялікая ракіроўка па месцах, калі выбыццё сябраў са спісу будуць пагражаць выкананню гендернай квоты. Тады можа лідар спіса альбо выбарчая камісія з яго дазволу пасунуць людзей у спісе такім чынам, каб гэтае патрабаванне было выканана. Ніякіх іншых зменаў і ў ніякіх іншых выпадкаў ужо на бягучы момант не прадугледжана. Скажыце, калі ласка, калегі, ці ёсць у вас якія заўвагі, ці ёсць што дадаць, ці спытаць па тым, што я зараз сказала? Калі няма, то тады давайце, калі ласка, прагаласуем за канчатковае зацвярджэнне спісаў у тым выглядзе, у якім я іх абвесціла, і ў тым выглядзе, у якім яны ўжо надрукаваны ў рашэннях. Калі ласка, галасуем. Зміцер? Галасую за агучаныя спісы. Пётр? Голосую за. Алена? За. Ярослав? За. Я таксама галасую за. Такім чынам аднагалосна камісія зацвердзіла спісы ў тым выглядзе, у якім яны ёсць зараз. Ну і мы пераходзім да другога вельмі, я думаю, хвалюючага для выбарчых суб'ектаў зараз моманту, калі будзе адбывацца люсаванне, то бок кожнаму спісу будзе нададзены парадкавы нумар. Для сябраў камісіі гэта абсалютна бесстаронняя падзея. Для выбарчых спісаў, я ведаю, што людзям усё ж такі, я думаю, мае нейкае значэнне. Але мы вырашылі, каб гэтая працэдура таксама была бесстаронная і без удзелу і ўплыву чалавечага фактара. Мы вырашылі гэтае лісаванне зрабіць з дапамогай чата GPT. Прыкладна ў мінулы раз было прыкладна тое ж самае. То бок я зараз пашару экран, увяду ў чат GPT спісы у тым парадку. Зараз гэта ўжо дакладна, таму што яны ў мяне падрыхтаваны менавіта ў тым парадку, як яны да нас паступалі. Каб не было ў выбарчых суб'ектаў пытання, чаму хтосьці спад пачатку там у такім парадку стаіць. Вось як яны да нас паступалі, гэта можна будзе спраўдзіць, усё зафіксавана па часе. У такім парадку я ўвожу іх у чат GPT і потым прашу чат GPT рандомна расставіць лічбы. Гэтым разам адзін раз. Адзін раз. Мінулым разам быў, не так. Такім чынам, зараз я спачатку момант падгатуюся, каб падрыхтуюся. Так. Скапявала і пашару свой экран.
Скажыце, калі ласка, ці бачна экран з чатам GPT, так? Бачна, нічога пакуль тут няма. Зараз я увожу промпт, агучваю яго. Промпт гучыць наступным чынам. Ніжэй спіс з 9 выбарчых суб'ектаў. Неабходна правесці люсаванне, то бок надаць кожнаму спісу кандыдатаў выбарчага суб'екта нумар ад 1 до 9. Расстаў у адвольным парадку нумары наступных спісаў. І спісы. Еўрапейскі выбар, законы правапарядак, коаліцыя «Латушка. Рух за свабоду», беларусы дзеяння, аб'яднаная грамадзянская платформа, хвацит баяцца, рух воля, ваш голас і наступ. Ну што, спадарства, націскаем, паехалі. Итак, чат GPT правёў выпадковае лёсаванне. Вынік. На першым месцы, не на месцы, прабачце, першы нумар – гэта спіс «Ваш голас», другі нумар – спіс «Еўрапейскі выбар», трэці нумар – «Хватит баяцца», чацвёрты – «Рух воля», пяты – «Аб'яднаная грамадзянская платформа», шосты нумар у наступа, сёмы у законы і правапарядка, восьмы у беларусаў дзеяння, дзевяты нумар у коаліцыі «Латушка» і рух за свабоду. Скажыце, калі ласка, калегі, ці ёсць пытанні да гэтага, ці магу я ўжо спыніць дэманстрацыю экрана? Можна спыніць. Все добра. Рука. Так, у Змітра рука. Зміцер, калі ласка, слухаю, а я тут змагаюся, як гэта мне спыніць. Дякую за магчымасць агучыць пытанне. Была, значыць, рэмарка тым, што некаторыя спісы чакаюць вось нумары. Я бы хацеў, каб старшыня камісія агучыла, ад чаго гэта залежыць і што гэта дае. Таму што некаторыя гледачы будуць глядзець і не будуць ведаць, аб чым гаворка. Дзякуй. Ну, гэтыя нумары насамрэч не з'яўляюцца ніякім ранжыраваннем і там нейкага асобнага сэнсу не нясуць, то бок хтосьці там на якім месцы, гэта не. Але гэта проста такі нумар, які прысвойваецца выбарчаму суб'екту, з якім ён ідзе на выбары. Мы ўжо будзем зараз з гэтага моманту менавіта такім чынам іх вызначаць. То бок спіс пад нумарам 1 гэта спіс «Ваш голас», спіс пад нумарам 7 спіс «Законы правапарадак». То бок гэта парадкавыя нумары, якія ўжо прысвоены гэтым спісам. Яны не ўплываюць як бы ні на што, гэта ніякі не рэйтынг, але гэта парадкавыя нумары для таго, каб вызначаць гэтыя спісы непасрэдна ўжо ў парадку. Можна было б зрабіць гэта менавіта так, як падаваліся спісы, але я ведаю па мінулым разе, што для спісаў было, для некаторых спісаў было важна мець парадкавы нумар, ну, нейкі такі, які не прысвоены там чалавекам альбо нейкімі такімі абставінамі, як то, хто першы, хто другі падаўся. Таму вось гэтае лёсаванне, яно выключае нейкі такі фактар якога-небудзь уплыва ці фактар староннасці. Вось як лёс вырашыў, такія нумары і атрымалі. А яшчэ выключае намаганні тых суб'ектаў, хто хацеў падацца першым і прыкладаў намаганні, каб зрабіць гэта хутчэй. Але я не ведаю, хіба што на платформе будзе калі-небудзь такі спісак, калі гэта без папаў, то, мабыць, будзе такі парадак. У такім парадку, так, менавіта ў такім парадку, як лёсаванне, то з аднаго па 9 нумар. Ну, можа, у кагосьці ёсць там нейкія містычныя меркаванні, для кагосьці штосьці важна. Ну, мы правялі лёсаванне бесстаронне, і штучны інтэлект вырашыў за нас. Мінулым разам змагаліся некаторыя за тое, каб быць першымі. Падавалася, што першым гэта прыгажэй.
Эйсман тое самае робіць там то бок для некаторых было толькі гэтае месца мела значэнне, а там ужо другі ты ці сёмы ці шосты это ўжо нікому было не важна. Ну вось у любым выпадку на якім месцы які спіс будзе насамрэч, гэта ўжо вырашыць галасаванне і тая колькасць галасоў, якая будзе аддадзена. Вось гэта рэалістычныя лічбы і нейкі такі рэалістычны рэйтынг. Пакуль гэта выключна для парадку, што называецца. Скажыце, калі ласка, калі у нас няма запытанняў, то я выстаўляю тады вынікі гэтага галасавання таксама на галасаванне камісіі. Пытанняў няма, у завагаў таксама, тады, калі ласка, галасуем за зацвярджэнне парадкавых нумароў выбарчых суб'ектаў у тым парадку, якім у эфіры вырашылі з дапамогай штучнага інтэлекту. Калі ласка, галасуем. Пётр? Падтрымліваю. Ярослаў? За. Алена? За. Зміцер? За. Я таксама далучаюся і галасую за. Скажыце, калі ласка, я спыніла дэманстрацыю экрана на ўсякі выпадак, я запытаюся, ці ўсё добра. Так, у такім выпадку пераходзім да трэцяга пытання. Гэта актуальны стан з назіраннем за выбарамі. Тут я спачатку дам апдейт, потым можа Алена, калі захоча дадасць штосьці. На дадзены момант мы разаслалі папярэдне запрашэнні некалькім міжнародным суб'ектам, якіх мы хочам бачыць і якія, як нам падаецца, могуць праявіць увагу і інтарэс да нашых выбараў. Гэта была міжпарламенцкая група пад кіраўніцтвам Фрэдэрыка Пеці. Яго каманда ў мінулым разе працавала ў якасці міжнародных назіральнікаў на мінулых выбараў каардынацыйную раду. І гэтым разам мы атрымалі пацвярджэнне ад яго, ад ягонай каманды аб тым, што яны зацікаўлены і прымуць удзел і па выніках зробяць такі ж грунтоўны рэпорт, які яны рабілі мінулым разам. Скажу, што ў нас ужо запланавана з сябрамі камісіі сазвон з назіральнікамі, у якім мы ўжо будзем абмяркоўваць тэхнічныя дэталі іх назірання і там адказваць нам узаемныя пытанні. Таксама мы атрымалі станоўчы адказ ад палітолага Евгена Магды, якога мы запрасілі ў якасці назіральніка і як прадстаўніка Украіны, украінскага боку. Ён вельмі добра пагружаны ў беларускі кантэкст і ён пагадзіўся таксама быць назіральнікам. Спадзяемся, што па выніках ён таксама зробіць нейкі рэпорт ад сябе. Вось, гэта на бягучы момант 2 пацверджаных удзела. Таксама мы ведаем, што за намі назіраюць за ходам выбараў прадстаўнікі некамерцыйных арганізацый і фондаў. Вось, я спадзяюся, што яны скантактуюць, можа, з намі і альбо выдадуць нейкія свае рэпорты, але тут пакуль такіх пацверджанага ўдзелу няма, але я камунікую, і калі мне задаюць пытанні, я на іх адказваю. Агучваць пакуль іх не буду, таму што не ведаю, у якім выглядзе яны гэтае назіранне ажыццяўляюць і якім канчатковы прадукт яны здзейсняць. Ці то яны робяць там па сваім уласным жаданні для сваіх нейкіх унутраных, можа, там рэпортаў, ці то яны будуць рабіць гэта публічна. Таму пакуль агучваць не буду, але такія камунікацыі ёсць і зацікаўленасць ёсць, што нас задавальняе. Скажы, калі ласка, Алена, ці ёсць у цябе што дадаць па гэтым пытанні?
Па парэ пакуль афіцыйнага адказа няма, але яны рыхтуюць візіт, і тут таксама залежыць ад таго, калі будзе дакладна мерапрыемства, якое запланаванае на пачатак мая, бо гэта будзе візіт дакладчыка па Беларусі, і гэта Political Affairs and Democracy, камітет у парламенцкай асамблеі Савета Рады Еўропы. Думаю, што гэта адбудзецца, але дакладна будзем ужо казаць, калі будзе афіцыйны адказ. Гэта нейкае такое паміж назіраннем, думаю, і даследаваннем. Вось нешта такое будзе, нейкі такі фармат. Дзякуй. Ну, мы і у выпадку з пары як бы і не чакаем, канешне, нейкіх такіх дакладаў. Не ведаю, тут пішу, што Алену я добра чула яе. Падаецца, добры быў гук. Мы не чакаем там нейкіх такіх грунтоўных дакладаў ад іх, як бы гэта было, калі б яны там былі там акрэдытаванымі назіральнікамі, але тым не менш, у любым выпадку, любы вынік, любое назіранне, любы фідбэк, станоўчы ці нестаноўчы, адмоўны, гэта таксама, гэта я лічу добрым вынікам. Скажыце, калі ласка, ці ёсць, калегі, у вас што дадаць ці спытаць адносна назірання за выбарамі? А цябе яшчэ дадам, што мы апублікавалі таксама на сайце Каардынацыйнай рады рэгламент для назіральнікаў. Калі ласка, хто жадае выступіць назіральнікам ад любой ініцыятывы, азнаёмцесь, калі ласка, з рэгламентам, як працэдура гэта працуе, і вы можаце падаваць свае заяўкі на акрэдытацыю як назіральнікі праз нашу афіцыйную пошту. Рэгламент апублікаваны на сайце КР і на 3 сланах таксама. І тады пераходзім да стана гатоўнасці лічбавай платформы для галасавання. Тут у мяне кароткі апдейт. Я звязвалася з Паўлом Ліберам, запытвалася ў яго, ці ўсё ў нас ідзе па плану. Ён сказаў, што з яго боку ўсё гатова. І я думаю, што не я думаю, а з яго словаў і планаў, з сярэдзіны красавіка мы пачнем тэставаць платформу. Вось, ну, гэта будзе рабіць каманда Паўла Лібера з удзелам сябраў камісіі. То бок, уже тэхнічныя тэсты распачнуцца. Вось, ці ёсць, калегі, у каго што спытаць, дадаць па пытанні платформы? Пакуль няма, ну і тэстаў пакуль не было. Як пачнуцца тэсты, мы са свайго боку будзем даваць апдейты і расказваць, як гэта адбываецца, і можа нават нейкія такія будуць у нас заключэнні, калі гэта будзем мець сэнс. Я долучуся да тэставання таксама, каб прасачыць, што ўсё сапраўды працуе добра, што ўсё бяспечна і так далей. Калі, Петя, з твайго боку, як чалавека, які разумее тэхнічны бок, а не проста як карыстальнік, таму што я, напрыклад, буду тэставаць больш як карыстальнік хутчэй, так? Вось, то калі ты зможаш там нейкае такое ад сябе заключэнне даць, то гэта будзе супер. Абавязкова. І тады пераходзім да платформы «Тры сланы». Тут я хочу засяродзіць увагу выбарчых суб'ектаў, што і удакладніць, таму што спачатку у першай сваёй рассылкі, калі я рассылала выбарчым суб'ектам рашэнне аб зацвярджэнні спісаў, я дасылала спасылкі на платформу «Тры сланы», і гэта выглядала як прапанова. Ну, вось, калі вы хочаце, то вы можаце там размясціць звесткі пра свой выбарчы суб'ект. То зараз я хочу удакладніць і акцэнтаваць вашу увагу, паважаныя выбарчыя суб'екты, што гэта не пажаданне, а абавязак. Таму што калі ваш прафайл, аккаунт не будзе заведзены на платформе «Тры сланы», то у выніку ён не патрапіць
і на платформу для галасавання. У якім выглядзе вы яго будзеце запаўняць, гэта ўжо ваша добрая воля, але мінімальныя звесткі аб тым, як назва выбарчага суб'екта, палітычная праграма выбарчага суб'екта, спіс у поўным складзе паімённа і даныя аб мінімальныя, але ўсё ж такі даныя аб лідары суб'екта, пажадана з фота гэтага чалавека. Калі ласка, размясціце. Усё астатняе, калі вы там захочаце займацца агітацыяй на гэтай платформе, размяшчаць там дадатковыя нейкія свае дадатковы контент, гэта ўсё па вашым жаданні. Але вось абавязковыя мінімальныя звесткі аб тым, каб аб выбарчых суб'ектах для таго, каб у выбаршчыкаў была магчымасць азнаёміцца з лідарам спіса, складам спіса, яго палітычнай праграмай і прагаласаваць за гэты спіс, калі ласка, зрабіце. Сёння вы атрымалі рассылку, правярайце, калі ласка, вашыя пошты. Дадаткова сёння была зроблена ад імя выбарчай камісіі рассылка на імя выбарчых суб'ектаў з вось гэтай інфармацыі, якую зараз агучыла, і з дубляваннем спасылкі на тое, як скантактаваць з прадстаўніком платформы «Тры сланы», каб размясціцца на ёй. На бягучы момант, я ведаю, там ужо размешчаны толькі 2 спісы, якія, па сутнасці, былі зарэгістраваны першымі. Гэта еўрапейскі выбар і законы правапарадак. І хочу падзякаваць лідараў гэтых спісаў, прадстаўнікоў спісаў за тое, што яны своечасова гэта ўсё зрабілі і запоўнілі. Астатнім 7 спісам, калі ласка, звярніце ўвагу на гэтую інфармацыю, гэта ў вашых інтарэсах. І яшчэ раз паўтаруся, без гэтага вы не патрапіце ў спіс на платформу для галасавання. Скажыце, калі ласка, калегі, ці ёсць у вас што спытаць, дадаць, удакладніць па гэтым пытанні? Калі няма, то я тады падсумую. Яшчэ раз скажу, што там на платформе «Тры сланы» яшчэ дадаткова дублююцца ўсе дакументы, якія выдае выбарчая камісія. Мы размяшчаем іх на сайце Каардынацыйнай рады, і дадаткова яшчэ таксама на платформе «Тры сланы» іх можна знайсці. Ну, тады у мяне на сёння ўсё. Павестка ў нас вычарпана. Дзякуй вялікі ўсім сябрам камісіі, што прынялі удзел. І тады аб'яўляю гэтае пасяджэнне закрытым. Усім вялікі дзякуй. Жыве Беларусь! Жыве. Жыве.